Вітаю, Олечка, вітаю наші дорогі слухачі. Олечка, як ви? Дякую Богу. Дякую Богу. Кай ласка, обозначьте нас у часі і просторі. Так, сьогодні у нас з вами 24, так? Так, 24 мая. Мая травня, да, 7:05 по Мінську. Ну, амаль Ось. што гэту прыгожую лічбу не псуйце. Скажыце ўжо Ні-ні-ні, зараз, да, 7:07 по 6, Мінск 6:06. О, у нас ужо о, у Варшаве, ось, Вроцлаве зараз докладно 6:06. 6:06. Угу. Ну, а у вас будзе праз хвілінку 7:07. Ага, так, так, От. Так сусвет з намі таксама размаўляе пра гэтыя сінхранічнасці. так, так. Ми працягнем тему асветы, так? Так, калі ласка, пачынайце. Ну, давайте разом пачнем. На чым мы спыніліся? Ой, О, мы так, спыніліся на такім спыніліся. Мы ўвогуле не спыняліся. Нас час спыніў, трэба было так, бегчы працаваць, так. іншымі справамі займацца. Але мы не спыняліся. Мы гадзіну пагутарылі пра ўзроўні адукацыі. Вы акрэслілі цэлы шэраг вельмі цікавых не галінаў, а такіх у розных краях прагрэсіўных кірункаў асветы. І вы акрэслілі там так шмат краяў з асветай, з методыкамі, тэхналогіямі асветы, якіх ну, патрэбна пазнаёміцца, што ў мяне валасы дыбам сталі. Потому што ну, я лічу, што амаль што на кожны досвед кожнай краіны мала нават адной гадзіны пасвеціць. Але мы тады трохі, ну, дзякуючы нейкай маёй плыні свядомасці, пераключыліся на тое, што разглядзелі ўзроўні грамадства, плашчызны грамадства, для якіх, можна сказаць, асвета розная з'яўляецца. І вось гутарылі доўга пра гэтых узровень кшатры, пачатку кшудры, працаўнікі і выканаўцы, вайші, гэта арганізатары, гаспадары, камерсанты, бізнесоўцы, кшатры, кіраўнікі, ваяры, суддзі, жаўнеры, тыя, хто забяспечвае парадак, справядлівасць і бяспеку грамадства, і браміны, брахманы, альбо знаўцы, эксперты, настаўнікі, навукоўцы, адкрыўцы, духоўнікі, філосафы, натхняльнікі, ідэолагі. Ну, адным чынам лічу, што падобныя на назва. Вось. Так, і добра, напэўна, будзе адштурхнуцца менавіта з гэтай класіфікацыі прынятай Мгм. у Індыі. І я б хацела звярнуць увагу на тое, што брахманы, да, вось у гэтай іерархіі для гэтай краіны, для гэтай культуры, для гэтай цывілізацыі стаіць на самым высокім месцы. Мгм. Вышэй нават за кіраўнікоў. І палітыкаў, і І палітыкі, кіраўнікоў, так. цароў, князёў, раджаў. І, дарэчы, не толькі ў гэтай краіне. І я хачу засяродзіць увагу, што гэта мы цяпер называем індыйскай традыцыяй, але індыйская яна стала таму, што только захавалася там вельмі ў нескажоным выглядзе. Але гэта існавала ў нас. Нават, напрыклад, гэты тэрмін брахманы альбо браміны, зноў ж люблю я нагадваць пра тое, што санскрыт, паняцце складанае санскрыту тлумачыцца дзякуючы іх этымалогія, іх паходжанне тлумачыцца дзякуючы нашай крывіцкай літвінскай мове. І, напрыклад, у слоўніку Насовіча ёсць такое слово, як брамнікі. Брамнікі. Хто такія брамнікі? А гэта
людзі, это брамнік у нашых продкаў яшчэ 100 гадоў назад, ну 100 там 150 гадоў назад, это чалавек, у якога былі ключы ад храма, ключы ад храма, і дакладней можна сказаць і ў Індыі нават цяпер. Хто такі брахман? Ён гэта нават не святы, і гэта не той, хто там на той храм духоўнасці, навукі, манаполію руку налажыў. Гэта той, хто проста мае доступ і запускае туды людзей там і так далей. Ну, конечно, у яго ёсць нейкія перавагі, але ён не манапаліст у гэтым храме. Вось. І глядзіце яшчэ што. Вось гэты ўзровень чацвёрты, ну, гэта розныя класіфікацыі, таму што нават у ведах кожны з гэтых падраздзелаў таксама можна падзяліць на 4, яшчэ на больш. Але гэта самая такая простая класіфікацыя, я правёў яе каб ну, для такой павярхоўнай нашай сістэматызацыі. Але у ісламскім свеце дакладна так жа ж сама. Напрыклад, шэйхі, першапачаткова шэйхі, гэта не кіраўнікі палітыкі, гэта менавіта светлыя асобы, навукоўцы, асветнікі, філосафы, адкрывальнікі ведаў, захавальнікі ведаў, захавальнікі традыцый і гэтак далей. У майяў, у нашых славянаў валхвы, князь, кожны князь, ну, перад прыняццем нейкага рашэння ішоў радзіцца да валхвоў і гэтак далей. Мала таго, ёсць такі цудоўны амерыканскі бізнес-кансультант, у яго ёсць свой інстытут, Ісхак Азізіс, вывучаў некалі яго методыку, і вось у яго таксама 4 зрэзы карпаратыўныя, ментальныя, у сучасным топ-менеджменце. І ну, там таксама гэта копія вось гэтага вось грамадства. Мало таго, я вось расказваў пра Акадэмію глобальнага кіравання, который некалі заснаваў генерал касмічных войск Пятроў. І ну, там інтэлектуалы, генералы, яны, можа, не чыталі ніякіх ведаў, але яны прыйшлі да такой ж самай высновы, што гэта так павінна быць, што вось гэты ўзровень настаўнікаў, людзей асветы і духу, ён у грамадстве павінен стаяць найвышэй, і тыя кіраўнікі, якія б яны не былі вялікія, там, ну, яны павінны слухацца да мудрых людзей. Ну, у мяне ўсё, крапка. Угу. Так, ну і зараз я прапаную паглядзець, як у гэтых грамадствах, да, вось якія мы ў той час закранулі, можа быць, спіс пашырыцца гэтым разам, дзе ў структуры грамадства гэтых краінаў знаходзяцца людзі ведаў зараз. Угу. Ну, і тым ліку ў нашай краіне. Угу. І такім чынам паглядзім таксама на і ў гістарычнай такой рэтраспектыве і у такой у перспектыве, што куды ўсё ідзе, да, куды мы, які патэнцыял, да, што праглядаецца ў будучым. А ў Індыі мы згодна з гэтай іерархіяй мы ўжо ведаем, да, што людзі ведаў стаяць на самай высокай пазіцыі, не толькі прычым інтэлектуальных, да, нейкіх ведаў, але і духоўных у значнай ступені, да, і, напэўна, перадусім. І нават палітычных. Так, так. Што тычыцца, ну, давайте паглядзім, можа быць, на нашу краіну. На нашу краіну. Давайте глядзець на нашу краіну
толькі найбольш часу і глядзім, толькі казаць, што бачым, тут трохі рызыкоўна. Але, напрыклад, ну, я ўжо 4 гады не ў нашай краіне, і мне цяпер складана за мяжы глядзець, што там адбываецца. Але, напрыклад, калі я працаваў, і мне была свая кансалтынгавая кампанія, которая называлася Інстытут сістэмных інавацый. Я вельмі камунікаваў з людзьмі навукі, з людзьмі адукацыі, бізнесовай адукацыі, асветы для прадпрымальнікаў, асветы для лідараў і гэтак далей. Ну, на жаль, я не працаваў з адукацыяй для дзяцей. Гэта ў мяне на практыцы ў універсітэце пачалося і закончылася, а пазней я проста шмат гадоў працаваў менавіта ў развіцці бізнес-адукацыі, альбо адукацыі менавіта і асветы для першых асобаў, для лідараў, для тых, хто павінен кіраваць, стаяць як говорится, на чале арганізацый, грамадства і так далей. І што я бачыў, вось, што я тады бачыў. Цяпер, можа, значна лепш усё, але тады я бачыў, што інстытуты, напрыклад, акадэміі навук, яны не займаліся менавіта даследаваннем рэчаіснасці, даследаваннем эфектыўнасці, як лепш што стварыць. Яны па большай ступені займаліся абаснаваннем нейкіх рашэнняў, которые ім даваліся зверху. Там Саўмін нешта вымудрыў, і Акадэміі навук, Інстытуту эканомікі, альбо там Інстытуту, там, не памятаю, як ён называўся, АПК, даюць заданне гэта абаснаваць. І тут атрымліваецца так, што вось, ну, хто такі Акадэміі навук? Гэта, можна сказаць, самая высокая інтэлектуальная эліта краіны. Але іх не слухаюць, а даюць заданне, ну, як бы пацвердзіць, знайсці абгрунтаванне той ідэі, таго плану, які прыйшоў у думку, у галаву нейкаму чыноўніку. І гэта, я называў, адкуль гэта пайшло, гэта пайшло з савецкіх часоў, таму што структура гэта па спадчыне перайшла з савецкіх часоў. Проста цяпер вельмі шмат у рускамоўнай прасторы і расійскамоўнай прасторы папулярызуецца, што ў савецкія часы вось было там цудоўна. Але ведаючы, як развівалася навука ў савецкія часы, і вельмі шмат кейсаў, калі менавіта даследчыкі, сапраўдныя вучоныя нешта выдвигалі, іх альбо рабілі такімі персонамі, маргінавалі іх, альбо аплёўвалі, альбо ў псіхушкі садзілі і гэтак далей. Альбо ім прыходзілася нават акадэмікам працаваць, пакуль савецкі звяз не распаўся. Былі такія прыклады, калі цудоўныя навукоўцы сусветнага ўзроўню працавалі дворнікамі, былі беспрацоўнымі і туніяцамі нават у савецкія часы і жылі на падаянне нейкіх сваіх верных вучняў. Вось. І ну, тады палітбюро нешта вымудрыць згодна з там ідэалагічным аддзелам гэтай структуры палітбюро, а яны згодна з марксісцка-ленінскай тэорыяй. Ну, а ўсе навукоўцы пад казырок, як гаворыцца, і абгрунтоўваюць мірна і дружна ўсе разам. Ну, а гэта ж не толькі гэта навукоўцы, так? Асвета гэта і настаўнікі, і вось уся гэтая сістэма выхавання і адукацыі. І у гэтым сэнсе, ну так, мы на сённяшні дзень з'яўляемся такімі нашчадкамі такой традыцыі савецкай, а карані уходзяць яшчэ глыбей. У расійскую імперію. Так. І ў цэлым ну, мы зараз знаходзімся ў такім посткаланіяльным становішчы.
я б Мгм. сказала, да? Дакладна. І цягнецца у нас вось гэты хвост гэтага ўсяго, гэтай спадчыны Мгм. посткаланіяльнай. І у любым выпадку, вось калі глядзець на наша грамадства, то як, на ваш погляд, размяркоўваюць, да, што на першым месцы ў нас? Так званыя управленцы, да, то бок улада, да, ўсё, што пры ўладзе у нас на вышэйшай ступені у нашым грамадстве. Ведаеце, я б не згадзіўся. Гэта здаецца так на першы погляд, што кшатрыі на першым месцы. Але Не, калі ну, не кшатры. уладнікі, уладнікі зверху, так? Вы хочаце сказаць, што уладнікі зверху Так, так, не брахманы, людзі асветы, так, ведаў і так. Мгм. духоўнасці, а менавіта уладнікі, кіраўнікі. Мгм. Мгм. Которые думают, что яны самыя-самыя, і ўсе астатнія павінны ім падчыняцца. Але Так, так. гэта толькі так здаецца, таму што калі прааналізаваць людзей, которые кіруюць краінай, краінамі сучаснага свету, Не, мы найбольш зараз менавіта пра нашу. добра. Ну, зноў жа ж, я хачу сказаць, што я 4 гады назад з'ехаў, і можа цяпер ужо што іншае, таму я распавядаю тое, што я бачыў, калі жыў, і тое, што я там недзе па нейкім там YouTube каналу чую. Вось таму у мяне вельмі такія ўжо не свежыя погляды. Але што я бачыў тады? Падавалася б так, што краіна пад кіраўніцтвам менавіта кшатрыяў, менавіта кіраўнікоў, ваяроў і так далей. Не чаму, таму што хто такі ваяр? Кшатрый это человек, который который увогуле не мае маёмасці, аніякай. Ад слова ніякай. Ягоная маёмасць толькі тое, што ён можа трымаць за плячамі меч, веды ў галаве, смеласць у сэрцы, справядлівую натуру, менавіта справядлівую, таму што без справядлівасці кіраўніка, без ягонай ну, нічога не будзе. І нават у сярэднявеччы у статусе рыцараў было такое, ну, такім у кодексе рыцарскім. Рыцару належаць не замкі, не землі, не там прыгонных і так далей. Не. Рыцару і сапраўднаму такому ваяру, кіраўніку сапраўднаму належыць толькі тое, што ён можа памясціць на свайго коня. Ось нешта там такое. Самае-самае галоўнае. Все, кропка. Калі ж той, хто называе сябе там лідарам, ён валодае большым, чым вось на коня можна памясціць. Альбо, ну добра, цяпер не на коня, у адзін аўтамабіль. То гэта ўжо пытанні такія, што ці якасці гэтага чалавека тут трэба раздзяліць. Так, у тым-то і справа, што размова, вы з пункту гледжання якасцей, а гэта трошкі іншае, да? Я пра тое, што кіруючы клас, людзі пры ўладзе на першым месцы. Так, глядзіце, пры ўладзе ў любым А вось выпадку. ужо хто яны, гэтыя людзі, якія яны, якімі якасцямі яны валодаюць, да? Да якога ўзроўню яны адносяцца па гэтай класіфікацыі, гэта трошкі іншае. Але ёсць, трэба нам разважаць яшчэ акрамя формы, яшчэ і над зместам. Вось адна справа, што гэта пасада, кожны можа назваць сябе архібіскапам, напрыклад. Вось мы можам залажыць з вами новую рэлігію, назваць сябе, але ці будзем з'яўляцца мы тымі, праз каго боскі свет праліваецца?
Кожны можа не прайсці да ўлады, яе трымаць і называць сябе вось кшатрыем. Але ці з'яўляешся ты кшатрыем праўдзівым па зместу і гэтак далей? Добра, хто галоўны ў грамадстве? Так, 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 так. Я Ну, пра гэта, конечно. хто галоўны ў грамадстве? Вось калі глядзець на Індыю, да, Мгм. вось будуць побач стаяць вось 4 чалавекі, якія Так. адносяцца да вось гэтых кожны з 4 варнаў, да? І на першым месцы у сэнсе ну, вось галоўнасці, павагі, да, значнасці Мгм. Так. для грамадства будзе стаяць вось Брахман. брахман. Да гэтай пары, да? Я пра гэта. Не Я пра гледзячы гэта. так, не Вось. гледзячы А на тое. Мгм. для нашага грамадства, да, на першым месцы хто будзе стаяць? Чалавек пры ўладзе. І гэта не брахманы, да, па сваёй вось значнасці, па сваёй іерархічнасці ў грамадстве. Да, гэта людзі ў савецкія часы, гэта хто? Гэта людзі, якія належалі да партый. Хто яны па сваіх якасцях? Мы можам сказаць, да, што Мгм. гэта шудры, да, па сваёй Альбо вайші да, камерсанты. па сваёй вартасці, да, па сваіх Натуры, па сваёй якасцях, прыродзе. да. Але да, на першы план, да, Мгм. выводзіўся менавіта гэты клас людзей. Мгм. Але у грамадстве гэта калі ты пры ўладзе, да, вось тваё, і чым бліжэй ты да гэтай кармушкі, да, тым больш твая значнасць у грамадстве. Дакладней. А далей ужо ішлі там вайші, так, гандляры, прадпрымальнікі і гэтак далей. Да, і ўжо пасля брахманы, на мой погляд. І я лічу, што Мгм. на сённяшні дзень у нас іерархія выглядае вось так, што асветнікі, настаўнікі, духаўнікі, яны знаходзяцца на трэцяй пазіцыі зверху, да, і на другой знізу. Ведаеце, што не заўсёды нават на трэцяй. Часам нават на чацвёртай, Можа быць так, так, можа таму быць што ніжэй. добрыя нейкія шудра альбо майстар просто не трэба нам яшчэ можа тыдзень назад я трохі некарэктна яшчэ з-за таго, што час быў абмежаваны, абазначыў шудраў, выканаўцаў. Гэта ў грамадстве, напрыклад, Мікеланджела, это таксама быў майстар вялікі, але ён быў ну, шудра па свайму зместу, па сваёй натуры, але шудра па сваёй натуры можа займаць вельмі паважанае высокае становішча дзякуючы самаразвіццю і развіццю свайго майстэрства. Менавіта все вялікія майстры, напрыклад, архітэктары, вось у Мінску ёсць цудоўныя архітэктары, можна сказаць, сусветнага ўзроўню, але па сваёй сутнасці яны шудры. Вось. І вельмі часта нават у нашым грамадстве, там постсавецкім, гэтыя брахманы, гэтыя людзі асветы стаяць не толькі нават на трэцім, на чацвёртым месцы. Можа быць, я з вамі пагажуся нават. І ведаеце што, вось тут таксама ёсць такі складаны трошкі момант у гэтай класіфікацыі, у тым, што зведзена ў адно род дзейнасці чалавека і якасці. То бок пэўнаму роду дзейнасці, да, прыпісваюцца пэўныя якасці. Да, і чым ніжэй вось гэта варна, да, тым ніжэй агульны ўзровень. Да. З пункту гледжання менавіта духоўнага развіцця. Так? Мы з вами можам ну, на сённяшні дзень мы можам сказаць, што людзі, якія займаюцца, скажем так, нізкім узроўнем працы, да, згодна з індыйскай класіфікацыяй, да, могуць пры гэтым валодаць вельмі высокімі духоўнымі якасцямі. Дакладна. Да, вось гэты момант, на яго таксама трэба звярнуць увагу, што можа быць
там не просто будаўнік, да, а там у расійскай мове есть такое слово зодчий, да. Гэта больш чым, да, гэта чалавек, які стварае нешта рукамі, але надзвычай высокага ўзроўню, да. Ну, вяртаючыся да нашай і паколькі сапраўды мы з'яўляемся на сённяшні дзень, на жаль, нашчадкамі вось гэта савецкай сістэмы Мгм. і расійскай, а савецкай, да, там, дзе духаўнікоў як класа ўвогуле не існавала, ён знішчаўся. Мгм. На першы план выходзіла ідэалогія, так, Так. а гэта іншае, да. Мгм. І сапраўды інтэлігенцыя як клас сапраўды змяшчалася нават ніжэй, да, чым вось гэты клас працоўны. Працоўная, нават Так, ніжэй працоўнага так, класу. нават ніжэй працоўнага класу. Казалі так, інтэлігенцішка паршывы. Так, менавіта. А вось сокам як бы там нацыі, да, з'яўляліся менавіта ну, працаўнікі і сяляне. Да, то бок самы нішэйшы клас падцягваўся вышэй і ставіўся вышэй за вось людзей адукацыі і асветы. І на сённяшні дзень я б сказала, што яно збольшага можа быць, калі не на тым жа ўзроўні, як у савецкія часы было, то можа быць нават на аднолькавым узроўні, можа быць з працоўным класам. Мгм. Бок брахманы пастаўлены ў грамадстве з пункту гледжання значнасці, да, у вачах грамадства. Уплыва Так. на развіццё. Так, і важнасці людзей гэтага класа, гэтага саслоўя для грамадзян, то, напэўна, вучоныя, настаўнікі, духаўнікі знаходзяцца недзе на плюс-мінус на тым жа, Самым астатнім месцы. на нізкім узроўні, так? І успамінаецца яшчэ тут словы Хрушчова, быў такі партыйны дзеяч і кіраўнік СССР, Хрушчоў Нікіта Сергеевич, который ужо як сядзеў у сябе на дачы, напісаў мемуары, цудоўныя мемуары, ён тады мог, некаторыя з іх былі апублікованыя ўвогуле ўжо толькі цяпер дзённікі, дзякуючы яго радні. І ён, але тое, што я хочу сказаць, ён агучыў записываў на магнітафон. І ёсць такая запіс, калі ён гаворыць, што на жаль, савецкая сістэма была пабудаваная так, што усплывала наверх толькі, і сказаў пра тую субстанцыю, і ён сказаў так, сказаў як па-народнаму, тая субстанцыя, якая наверх заўсёды ўсплывае, якая не тонець у вадзе. Вось так ён расказаў пра савецкую эліту і пра савецкую сістэму. А яшчэ успомніўся такі момант маей, гэта можа было 10 гадоў, ўжо больш, можа гадоў 15 назад. Я любіў хадзіць на розныя спатканні навуковыя з беларускімі філосафамі, навукоўцамі, прафесурай, эколагамі, нават дырэктарамі інстытутаў акадэміі навук. І просто назіраў. Па-першае, это просто каб пацвердзіць, яны былі поўнасцю залежныя ад дзяржавы, поўнасцю залежныя ад дзяржавы. І яны не мелі ніякай вольнасці думкі, каб працаваць як навукоўцы. Фінансаванне яны глядзелі ў вочы альбо дзяржаве, альбо таму, хто ім дасць фінансаванне, а гэта ўжо, калі не дзяржава, то нейкі грант, ці замежны, ці саюзнай дзяржавы расійскай, з Расіі, з Масквы грант. І
Канешне, у гэтым становішчы залежнасці фінансавай яны вымушаны былі ну, працаваць на тога, на тую крыніцу, адкуль грошы атрымлівалі. І была такая дзіўная сітуацыя. Я на спатканне прынёс, паказаў свае кніжкі. І там былі дактары навук, яны: "Ой, якія кніжкі! Колькі ты заплаціў, каб выдаць гэтыя кніжкі? Адкуль ты грошы атрымаў? Грант ці што?" Таму што у іх думкі такія былі: альбо бюджэт, альбо грант, альбо нейкі фонд інавацыйны, альбо фінансаванне саюзнай дзяржавы. Я говорю: "Ну не, я написал, выданные там у Москве. Наоборот, не я платил за это выдание, а мне не может быть". Ну, вось такі быў стан наших, ну, гэта дактары навук, гэта дактары, прафесары, акадэміі, там, члены акадэміі навук. І, ну, я быў проста шакіраваны гэтым, што я тады просто назіраў і бачыў, у якім стане. Ну, зноў жа ж, гэта было даўно, можа, ўжо значна лепш. Не, нічога, мы з вами разумеем, што гэта сістэма адукацыі, да, выхавання, яна адна з самых кансерватыўных сістэм у любым грамадстве. І ну, наша грамадства ў гэтым сэнсе не выключэнне. А цяпер давайте паглядзім, ну, вось мы прагаварылі з пункту гледжання фармальных паказчыкаў, да, дзейнасці, роду дзейнасці, да, што кіруючы клас, да, на самой высокай ступені ў нашым грамадстве, да, і прыналежнасць да кіруючага класа, да вось гэтай кармушкі, да, гэта на п'едэстале важнасці. Далей гэта ну, гэтых сілавыя структуры і все, хто належыць, да, гэта і армія, і ўнутраныя войскі. Далей камерсанты. Весь гэты клас, да. Далей камерсанты і далей працаўнікі, сяляне і недзе тут жа і так званая інтэлігенцыя, да. Навукоўцы, і у нас же як яшчэ, да, называюць, людзі інтэлектуальнай працы. Так. Працы, і ў гэтым сэнсе ставяць людзей асветы, навукі на адзін узровень, да, што гэта праца. Да, звернем увагу, што гэта не духовны пачатак, не інтэлектуальны, а менавіта праца, да, фізічная праца. І ў мове такім чынам таксама замацоўваецца вось гэтае месца гэтых людзей. А цяпер давайте паглядзім з пункту гледжання якасці, паколькі важна, мы сказалі, да, што гэта не толькі пра род дзейнасці, але і пра якасці. Там яшчэ у Індыі гэта і колер скуры, да, знешні выгляд людзей таксама, да, фізіялогія, канстытуцыя да, цела. Таксама, да, цікавы такі момант сюды, што атрымліваецца, што форма і змест карэлююцца, да, што людзі, якія належаць да вышэйшай для індыйскага грамадства варны, яны знешне таксама. Яны светлыя скурыя, яны прывабныя знешне, яны гарманічныя знешне. Так? І, таксама. ну так, я і кажу, што карэляцыя формы і зместу, так. што высокі духоўны ўзровень, ён і знешне таксама да, такі гарманічны. А што тычыцца нашых людзей, які фармальна па роду дзейнасці, да, вось кіруючы клас, якімі якасцямі валодае? Павінен валодаць ці валодае? Валодае. То есть мы сказалі, як павінна быць, да, што гэта, ну, не павінна быць, да, як это, напрыклад, у індыйскай цывілізацыі, да, старажытнай, што гэта нават, ну, кшатрыі, гэта вы сказалі, да, гэта людзі высакародныя, да, гэта людзі, якія кіруюць
абапіраючыся на законы духоўныя, да, якія нічога не маюць, якія кіруюць дзеля Гэта дзеля цябе. служэнне, гэта Да, не праца, гэта менавіта. служэнне. Да, Праца гэта ў двух ніжэйшых так, варнаў так, працуюць працаўнікі шудры, менавіта. працуюць бізнэсоўцы, а кшатрыі і брахманы гэта ўжо проста служэнне грамадству, служэнне Богу. Ну, Богу на Мгм. першым месцы, а І грамадству на другім. так, калі брахманы гэта служэнне перадусім ставіцца менавіта духоўны пачатак, Служэнне Богу. так, то кшатрыі служэнне грамадству, да, гэта такі Так, больш шырокі вялікай колькасці людзей дзеля гармоніі, дзеля ладу ў грамадстве. так, Да, тут я бы хацела таксама звярнуць увагу на тое, што у нашай мове роднай улада ад слова лад, так, парадак, гармонія, да, улада. То бок гэта людзі, якія менавіта служаць так традыцыйна ў нашым грамадстве, да, якія забяспечваюць лад вялікай колькасці людзей. У адрозненне ад расійскай мовы, дзе власць ад слова валодаць, воласць, владзець людзьмі, владзець тэрыторыямі, да, гэта сэнсава кардынальна розны фундамент у гэтых словах. І за ім падцягваецца ўсё асэнсаванне сусвету. Да? То бок наша улада была заменена власцю. Да? Наш традыцыйны погляд на то, як это павінна быць, быў зменены владзеннем. Да? І на сённяшні дзень яно так і засталося. Гэта тое, што мы зараз назіраем. Да? так. То бок улада гэта твоя пасада як вызначае, як шмат ты чым ты валодаеш, да, якой тэрыторыяй, умоўна кажучы, да, якімі багаццямі у матэрыяльным свеце ты валодаеш, да, якой колькасць людзей. Гэта ўжо якасць не таго, хто павінен Так, стаяць улады. Гэта так, ўжо якасць вайшыя, камерсанта, гаспадара, так, который чым больш зямлі, больш фабрыкаў, больш грошай, менавіта. больш там на рахунках усяго і гэтак далей. Гэта ўжо якасць просто бізнесоўца, багацея, буржуя, там, не хачу там крыўдзіць бізнесоўцаў, таму што ёсць цудоўныя бізнесоўцы, але калі бізнесоўцы ідуць, альбо чалавек з натуры бізнесоўца ідзе да ўлады, альбо становіцца чыноўнікам, просто такая невялічкая гісторыя. Першае маё працоўнае месца сапраўднае па працоўнай кніжцы, это было, я менавіта працаваў ва ўладзе. Гэта была адміністрацыя аднаго з раёнаў Беларусі, і некаторыя мае шэфы, я быў после універсітэта адразу вельмі маладым, толькі паўгода вытрымаў пратрымацца ў гэтай сістэме. Не з-за таго, што я там дрэнна працаваў, я працаваў вельмі цудоўна, але гэта сістэма тады, гэта аддзельны асобны расказ пра тое, як эта сістэма не прызначана ў 2000 годзе, не ведаю там, як пазней ці цяпер, да увогуле ніякага развіцця. Так вось, мае некаторыя шэфы гаварылі так: ведаеш, Андрэй, самая выгадная справа гэта менавіта праца ў дзяржаўным апараце. Тут самыя вялікія мажлівасці, каб зарабіць сапраўдныя вялікія грошы. Вось так мне гаварылі некаторыя мае шэфы. Далей, некаторыя з іх ужо няма на свеце. І далей, вось калі паглядзець без, не будзем называць ні прозвішчаў, нікога, а вось проста партрэт уключае хтосьці тэлебачанне. Неважна, гэта тэлебачанне беларускае, расійскае ці якое. Вось мы ўжо гаварылі, што якасці гэтых варнаў, прадстаўнікоў гэтых варнаў, можна нават
па знешняму выгляду зразумець, хто гэта такі. Мгм. І вось э, кшатрый гэта чалавек стройны, высокі, кшатрый воін, кіраўнік, лідар сапраўдны, стройны, высокі, накачаны, падцягнуты. Гэта той, который можа адначасова і абараніць каго. Гэта у яго ось у савецкія часы, хоць там было не ўсё працавала так, як казалі, але ідэалогія цудоўна працавала ў тым выглядзе, што, напрыклад, вот вобраз савецкага міліцыянера, савецкага міліцыянта, Альбо ваяра. ось, альбо ваяра савецкага менавіта сапраўднага, не таго там некага там мясніка, который адпраўляў сваіх там мільёнамі на гібель, а вось як у фільмах, як у кіно савецкім паказвалі, это мужны, гэта худашчавы, у яго ні аднаго Падцягнуты, падцягнуты, сабраны такі. сабраны, такі аскетычны, Мгм. вельмі эканомны. Яму нічого не патрэбна, ён можа спаць на падлозе, ён можа у палатцы спаць, яго не падкупіць, ён не глядзіць на грошы, ён або Так. только справядлівасць, абараніць таго, хто пакрыўджаны, нікога там самому не пакрыўдзіць і так далей. Вось гэта такі вобраз Вобраз такога сучаснага рыцаря, да? Вось. сучаснага і не толькі сучаснага, сапраўднага рыцара ўсіх эпохаў, Мгм. сапраўднага рыцара. І гэта, напрыклад, і цяпер параўноўваем, уключаем, ідзём у любы райвыканкам, абласны выканкам і глядзім, хто мэр альбо губернатар. Сядзіць нехта альбо нешта, Жабападобнае так. нешта такое, што пуза Бог ведае якое. У яго вочы не ясныя там нейкія, а як у рыбы. Мгм. Ну, гэта я бачу. Цяпер я ўжо даўно не гляджу там тэлебачанне беларускае, не ведаю, але калі я прыходзіў пазней, пасля таго, як я не стаў ужо чыноўнікам, я займаўся многа якімі дзейнасцямі камерцыйнай і навуковай, і я прыходзіў у райвыканкамы, прыходзіў да, напрыклад, дэпутата верхняй палаты парламента і дэпутатаў, ну і размаўляў з імі. Гэта што? Гэта не знешняга выгляду, нават гэта не у мазгах нешта такое, каб было разуменне ўвогуле. Гэта ну, просто вайш'я, камерсант, который грошы, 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 есці больш, сваё цельца напіхаць у брух больш, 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 назапасавшага для сябе, для сваіх там племяннікаў, для сваіх там сватоў, братоў і так далей. Кропка. Я там не бачыў іншых. Нават я б нават сказала, што гэта у пэўным сэнсе крыўдна для вайшляў, таму што вайшы гэта ўсё роўна гэта людзі, якія працуюць. Гэта зарабляюць, гэта той, хто Зарабляюць зарабляе, людзі, так. якія сваім трудом гэта робяць, яны робяць важную справу для грамадства, да? Знаходзяць адное, да, нейкія важныя тавары, нешта, да, перавозяць, прывозяць, Рэалізоўваць прадаюць. ідэі. Так, гэта у пэўным сэнсе, да, рухавікі таксама вось такім грамадства ў матэрыяльным свеце. А гэта людзі, якія, па-першае, жывуць за кошт людзей, за кошт грамадства. Яны не зарабляюць, яны не ствараюць, да? Яны не атрымліваюць грошы. Вайшы яны што прадалі, што зрабілі, тое зарабілі. А гэтыя людзі жывуць на тое, што вось грамадства сабрало ў выглядзе падаткаў, да, са свайго вось кроўнага заробленага, яны ў агульную, да, тут прыносяць, здаюць, і гэтыя людзі атрымліваюць гэтыя грошы. Да? Яны не працуюць. Да? Іх задача працаваць на карысць грамадства, а яны працуюць на сябе. За чужыя грошы яны працуюць на сябе, на сваё атачэнне, на свае сем'і, на тое, каб уладкаваць свой быт і забяспечыць сваю сям'ю. То бок за чужыя грошы ствараюць дабрабыт сабе сваім атачэннем. Да? Гэта
нават згодна з родам дзейнасці гэта зусім іншае, гэта фактычна паразітарны клас, да, якога як бы не прапісаны нават нават у варнах, да? Ну, Гэта, ведаеце, гэта, гэта людзі, да, які Мгм. бяруць чужое і нават у большасці сваёй не адпрацоўваюць, да, на карысць Дозвольте вас трохи перебить. У ведычных трактатах написано так, что при наступлении Кали-юги, это такие астрологичный великий период, эпоха, вось гэтае менавіта становішча ў грамадстве пачнуць займаць асобы, которые не адпавядаюць тых якасцям, которымі павінны валодаць. І ну, тое мы і назіраем, што вы кажаце, але яшчэ такі момант. Каб не крыўдзіць бізнесоўцаў, а то тут я апісаў такога раскішага тоўстага чыноўніка. Дарэчы, гэта як было у царскай Расіі, чыноўнік так выглядаў. У бальшавіцкай Расіі гэта было троху там з іншымі нюансамі, вернемся да таго. І гэта ў постсавецкіх рэспубліках зноў вярнулася вось гэты вось чыноўнік, жыртрэст, набіваючы бруха і кішэні. І глядзіце, а яшчэ што хацеў сказаць. Каб бізнесоўцаў не крыўдзіць, вы добра, што падмецілі. У кожнай з варнаў, варны неаднародныя, у кожнай з варнаў таксама ёсць варствы, узроўні развіцця і эвалюцыі гэтай варны. І калі вось на ніжэйшых узроўнях развіцця варны бізнесоўцаў, гэта і вось пластар, гэта менавіта такія асобы, которые вось зарабілі, з'елі, жывот дапала і гэтак далей, але гэта толькі на ніжэйшых узроўнях развіцця варны. Далей гэта таксама чалавек эвалюцыянуе, ён думае не толькі пра сябе, не толькі пра сваю сям'ю, пра дабрабыт грамадства, ён займаецца дабрачыннасцю, ён стварае дабрабыт усяго грамадства і гэтак далей. Ён служыць, ён таксама становіцца, ну, расце і духоўна, і матэрыяльна, і гэта стваральнік матэрыяльных дабротаў. І што мы бачым, што ў сучасных постсавецкіх дзяржавах вось гэты кіруючы клас, гэта не проста вайші, а гэта вайші ў самым найгоршым выглядзе, у самым ніжэйшым дэградаваным стане. Ну, вось сапраўды атрымліваецца, што па роду нават дзейнасці гэта, ну, і слова такія ёсць, да, дзяржаўны служачы, Угу. то бок быццам бы працаўнік нават, да, Так, па роду так. дзейнасці. То бок па роду дзейнасці недзе там нават можа быць недзе у шудрах, так, у залежнасці ад таго, які ты ўзровень займаеш. Так? Але вось калі ты там на вышэйшых узроўнях, канешне, зразумела, што ў кожнай сістэме, у кожным грамадстве ёсць свае выключэнні. Да? Мы зараз пра агульную карціну, да? Пра масавы стан рэчаў вядзем размову. Што ну, вось кіруючы клас на сённяшні дзень ён вось такі. І па знешніх, калі таксама яшчэ звярнуць увагу, мы казалі пра чыноўнікаў, пра чынавенства, а давайте паглядзім, што адбываецца ў арміі. Вы памятаеце, як выглядалі вось афіцеры, да, вось у кіно, на малюнках, да, савецкай арміі, нават расійскай арміі, да, І царскай арміі, да, з таго ж Суворава іх успомнім, гэтага перавыпускальніка. Ну, для нашай краіны, для нашага народа. Да, але гэта падцягнуты, да, гэта чалавек, які стаяў на асновах аскетызму,
да, на основе там такого Самодисципліни, так, волі, дысцыпліна, железної а дисципліни. дысцыпліна гэта ўжо складнік такі духоўны, да, самадысцыпліна, такое высокае патрабаванне да свайго стану фізічнага, да, эмацыйнага, псіхалагічнага, духоўнага. І зараз паглядзіце у савецкія часы, так вось афіцэры расійскай арміі гэта падцягнутыя, гэта гусары, гэта выцягнутыя, да, гэта фізічна такія сабраныя, фізічна развітыя людзі у савецкай арміі. Гэта таксама гімнасцёрка і ремень, да? І такая Мгм. падцягнутасць. І адзін чемодан рэчаў. Так, так. А вось зараз паглядзіце на форму нашых ваяроў. Ужо рэмені няма. А замест гэтага пашыў такі, каб пузіку было вольна. Мгм. Да, такі крой ваеннай формы для ўсіх, напэўна, родаў войск, да, што для, ну, прынамсі, кіруючыя заўсёды вось такія. І, напэўна, не кіруючыя таксама. Ну, армія тут добра. Ведаеце, я сярод вайскоўцаў беларускіх ведаў і такіх афіцэраў, ну, яшчэ, можа, старой закалкі, которые сапраўды у свае, вось, ну, у мяне ёсць добры сябар, афіцэр яшчэ савецкай арміі, ён, правда, савецка-беларускай не служыў. Яму цяпер там 70 прыкладна гадоў, ён аджымаецца, ён падцягваецца, ён стройны, і так далей. Але ну і ў беларускай арміі я ведаў хлопцаў, маладых афіцераў, маладых, гэта Малады, не так. палкоўнікаў. Хачу сказаць, што палкоўнікі і ў савецкай арміі былі розныя. Але вось менавіта маладых некалькі ведаю, ну, цудоўныя хлопцы. Не ведаю, ці працуюць яны там, ці служаць яны цяпер, але былі. І зноў жа такі з пункту гледжання, ну, гэта мы пра знешні выгляд, да, вось, сілавых структур, да, але і з пункту гледжання маральных якасцяў і развітасці, да, інтэлектуальнай развітасці. Нават у савецкія часы ваенныя гэта была ў пэўным сэнсе эліта. Эліта, так. Эліта, да, туды падцягвалі, ну, іншая справа, як бы, што і дзеля чаго, але тым не менш, як бы, гэта ўсё роўно было, узровень быў, і гэта было ў пэўным сэнсе служэнне, да, абарона вось тых каштоўнасцей, якія дэклараваліся, да, у савецкім звязе. Волечка, я хотел бы напомнить, что у нас час уже заканчивается, а яшчэ трэба ж успомніць добрае войска, але яшчэ ёсць кшатрыі, вельмі вялікія ў Беларусі, адзін з самых вялікіх пластоў, можна сказаць, у Еўропе. Гэта менавіта паліцэйскія структуры, міліцыя. Ну, я і кажу, што сілавыя, да, мы зараз у агульны сілавы блок. І вось тут я ўжо не ведаю ні аднаго прадстаўніка гэтай структуры, вось, который адпавядаў бы. Тут ужо просто адныя вайшкі, адныя шудры, которые прыйшлі туды, каб просто, ну, зарабляць. Пры тым, што гэта людзі, у якіх сапраўды вось гэта служэнне, яно штодзённае, да? У адрозненні ад ваяроў, якія, як бы, ну, трэніруюцца, рыхтуюцца, але усе спадзяюцца, што ніколі гэтыя... Не будзе той вайны. Так, то бок яны, як бы, умоўна, да, служаць. Да? То гэтыя людзі, яны сапраўды сутыкаюцца з гэтым, да, вось тым, што вось на іх плячыма ляжыць вось адказнасць за парадак у грамадстве, да, за справядлівасць у грамадстве. І гэта, ну, вось штодзённая, гэта частка іх жыцця. І як бы па знешніх дадзеных, да, і па ўнутраным стане, ну, гэта па якасцях, уласцівасцях, гэта, ну,
часам гэта, ну, вось гэта карумпаваная сістэма, Так, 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 так. сувязь вось гэтых кіруючага класа з вось гэтымі срашэнне з гэтымі структурамі, да. У мяне ўжо заканчваецца час, Так, але так, так, мы вельмі будзем. вельмі адно параўнанне хачу прывесці. Ну, пачынаючы з таго, я ўжо сказаў, што працаваў унутры гэтай сістэмы дзяржаўнага апарату ў сваёй кар'еры і пазней назіраў, як яна развіваецца, быў карыстальнікам, можна сказаць, паслугаў дзяржаўнага апарату. І вось што я назіраў з 2000 году да самага апошняга дня, пакуль я жыў у Беларусі. Чыноўнік гэта той, да которого людзі, ён не служачы, як мы говорим, служыць, а ён ханна. Ён нейкі ўсходні хан, любы чыноўнік любого ўзроўню, ці ЖКХ, ці там ЖЭСа мясцовага, ён глядзіць на людзей. Я ўжо маўчу там пра райвыканкамы і аблвыканкамы альбо міністэрствы ці саўмен. Гэта ўжо людзі, которые глядзяць на астальных як на, ну, прабачце, быдла, которое трэба даіць. Вось. І людзі ў Беларусі, ну, прабачце, я выхаваны ў гэтай краіне, і для мяне чыноўнік это той, которому трэба кланяцца. А я Так, чалавек дэмакратычны, і я заўсёды ішоў там у райвыканкамці, облвыканкамці, міністэрства як бы на паклон. Далей, у савецкія часы нават такога не было. У постсаўку гэта абсалютны беспредел чыноўнікаў. У савецкія часы над чыноўнікамі яшчэ стаяла партыя, і можна было паскардзіцца ў партыю. так, Цяпер ідэолагія. няма ніякага кантролю. Я прыехаў у Польшчу. Ну і тут па сваіх справах легалізацыі час ад часу мне трэба хадзіць у мясцовы ўрад, там горада ці гміны. І моя партнёрка, которая родилась у Польши, яна полька, яна говорит: Анджей, чаго ты трясешься? Чаго ты так нервуешься? Я говорю: ну як, это ж человек, который... Спокойно, мы пришли, яны нам служаць. Гэтыя людзі нам дапамагаюць, іх задача там. І вось гэта моя партнёрка, яна звычайная полька, не нейкая там барацьбіт за правы, там самая звычайная асоба. Ось. І я гэта хочу сказаць, што у суседняй Польшчы ўжо па-іншаму. Людзі ідуць у мясцовы ўрад, ну, як бы выканкам па-нашаму, і глядзяць на гэтых чыноўнікаў як на тых, хто просто, ну, павінен ім даць эту спраўку, там яшчэ нешта, як на тых, хто служыць, і служачыя адпаведна сябе вядуць, яны служачыя. Тут ёсць бюракратыя, ёсць шмат нюансаў, палякі вельмі скардзяцца на сваю сістэму, але у параўнанні з постсавецкімі, там, з Беларусю, Расіяй, Украінай, гэта неба і зямля. І менавіта вось гэтыя адносіны грамадства да чыноўнікаў, што гэта нашы служачыя. І служачы, ён адпаведна сябе вядзе, ён робіць усё магчымае. Ну, я прыйшоў тут, я замежнік для яго. Я тут некалькі гадоў пражыў, ні аднаго злота падаткаў не заплаціўшы, але ён мне ўсё магчымае робіць, каб дапамагчы. Мала таго, ёсць інстытуцыі, калі раптам нешта ідзе не так, я магу звярнуцца да інстытуцый, которые зоймуць мою пазіцыю, нават калі я замежнік, калі я нават тут нелегал нават, яны зоймуць мою пазіцыю і зробяць усё магчыма, каб гэты чыноўнік выканаў сваю функцыю. Разумееце? Ужо, ну, суседняя краіна. Ну, Вось, трэба але... сказаць, што у нас просто зараз, да, мы сказалі, што посткаланіяльны стан, да, і у нас падцягваецца вось гэты культурніцкі пласт не савецкі, а расійска-імперскі, да, так званы такой кішэнны феадалізм.
да, вось культура кішэннага феадалізму, вось гэтай такой карумпаванасці, да, вось усё, да, вось гэтага ўсяго, але для справядлівасці радзе трэба сказаць, дзеля справядлівасці трэба сказаць, што у нас гэта таксама не заўсёды было так, да, і што, Ну, да, некалі ж мы з палякамі у адной дзяржаве жылі. да, а наша канстытуцыя, да, статут Вялікага княства Літоўскага з'яўляецца першай сучаснай Так. канстытуцыяй, якая пакладзена ў аснову і той жа і польскай канстытуцыі, і далей там французы карысталіся ёю, да, і Злучаныя Штаты Амерыкі, да, то бок гэта так было не заўсёды ў нашым Так, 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 грамадстве, так, да, так, так. што яно прыйшло да нас, вось гэты стан прыйшоў разам з тым, калі мы згубілі сваю Волечка, мне ўжо трэба залежнасць. ехаць Да, нам трэба на закончваць, да. заняткі. Я якраз і хацела сказаць, што мы на гэтым скончым, на тым, што не заўсёды ў нас так было, да, а працягнем мы тады ўжо наступныя разы. Добра, Добра, тады ўсім добра. цудоўнага дня. Вось, і Цудоўнага да дня, сустрэчы. цудоўнай Да наступнага. нядзелі і да наступнай сустрэчы. Да, да пабачэння. Да пабачэння.